Варшава. Адкрыты паказ фільма Мары Тамковіч «Пад шэрым небам», прысвечанага падзеям 2020 года ў Беларусі. У аснову стужкі ў значнай ступені пакладзена гісторыя журналісткі Белсата Кацярыны Андрэевай і яе мужа, палітвязня, журналіста Ігара Ільяша. Кацярына Андрэева гэты фільм паглядзела ўпершыню. Ён выйшаў у пракат, калі яна знаходзілася ў зняволенні. Potrzebuję tłumaczenia od tego momentu, będziemy rozmawiały po białorusku. Вельмі прыемна, што беларускія дэмакратычныя сілы падтрымліваюць сёння нас, і мне вельмі прыемна бачыць у зале ўсіх, для каго гэта гісторыя баліць, каму яна неабыякавая. І для ўсіх, хто чакаў на мяне, чакаў на ўсіх нас, палітзняволеных, тыя часы, тыя доўгія гады, пакуль мы былі тут. Дзякуй вам ад усяго сэрца. Я вельмі шчаслівая, што вы ёсць. Я рада вітаць тут сваіх каляжанак, з якімі я сядзела. Для Кацярыны гэты паказ не проста вяртанне да балючых успамінаў, а магчымасць зноў звярнуць увагу на лёс беларускіх журналістаў і яе мужа Ігара Ільяша. Спачатку я думала, што пагляджу гэты фільм толькі калі Ігар вызваліцца, але потым падумала, што, па-першае, ён глядзеў гэты фільм без мяне, і таксама гэта было нагодай да прыцягнуць увагу да маёй справы і да важнасці майго вызвалення. Гэтак жа сёння я прыйшла на гэты паказ. Гэта проста другі раз, калі я бачу гэтыя кадры, я паглядзела трэйлер, а на фільм я прыйшла ўпершыню, так прыцягнуць увагу да важнасці вызвалення Ігара і да таго, што адбываецца з беларускімі журналістамі зняволенні, таму што гэта кіно не толькі пра мяне, пра Ігара і пра страх людзей, вірусных герояў, але гэта таксама кіно пра нас усіх, у якім стане апынулася ў 20-м годзе беларуская журналістыка. Гэту вялікую маральную дылему з'язджаць, не з'язджаць, якую мы ўсе ва ўсіх сем'ях па-свойму вырашалі. Я думаю, важна, каб гучала прозвішча Ігара у ціннай павестцы, цяпер асабліва, калі мы чакаем вызвалення чарговай партыі палітвязняў. Якія эмоцыі вы адчувалі падчас прагляду гэтага фільма, якія шмат у чым інспіраваны вашай асабістай гісторыі? Што вас асабліва закранула? Шмат якія моманты былі паказаны ў фільме больш драматычна, чым яны адчуваліся і перажываліся у тым моманце Ігара. У нас заўжды было больш аптымізму і больш веры ў тое, што гэта вось скончыцца. Мне было вельмі балюча бачыць кадры, дзе Ігар, дакладней не Ігар, а Ігар Протатып, дзе галоўны герой Ілля плача, і гэта яшчэ так паказана ў раскопцы. Першы план выходзіць ліст, які прыйшоў ад жонкі з калоніі. Мне было цяжка гэта глядзець. Натуральна, мне было глядзець цяжка моманты затрымання Ігара, то бок Іллі. Тады я проста адвярнула твар, нават не глядзела некалькі хвілін на экран, таму што гэта проста вытрымаць і глядзець не магчыма для жонкі. У калоніі, дзе сядзела Кацярына, ведалі пра выхад фільма. Адміністрацыя калоніі смяялася з усіх інфармацыйных нагодаў, якія з'яўляліся вакол найбольш вядомых медыйна гучных справаў і асобаў. Гэта падавалі так, нібыта мы, палітвязні, хочам нейкім чынам піярыцца або ствараць нейкі штучны рэзананс вакол сябе. А насамрэч усе людзі пра нас забылі. І беларусы даўно жывуць сваё жыццё. І у Беларусі, і за мяжой усім даўно ўсё роўна, што з намі адбываецца. Ну, гэта не так, і я проста гэта знепраўдзілася і рассыпалася як страшны сон першыя ж мае хвіліны і гадзіны на волі. Ігар падтрымліваў мяне гэтую пэўнасць, што мы не забытыя. Канешне, мне было значна цяжэй у калоніі, калі я даведалася пра эпізодамальны хвілін. Я адчувала сябе нібыта на востраве, адрываныя ад жыцця цалкам. Калі вяртацца вось у дзень вашага затрымання, 15 лістапада 2020 года, вы яго сёння нейкім чынам пераглядзелі, так? Якім ён вам запомніўся і у які момант вы адчулі, што на волю вы ў той момант не выйдзеце, і ці маглі падумаць, што гэты стрым зацягнецца на 5,5 гадоў?
Натуральна, я не думала, што гэта зацягнецца на 5 гадоў, ніколі не магла нават уявіць, што буду асуджаная нібыта за здраду дзяржаве, а, за здраду краіне, у якой я заставалася, нягледзячы на небяспеку, нягледзячы на пагрозу затрымання, арышту, вось гэтага тэрміну, які я ўрэшце атрымала, што мы заставаліся. Найбольш балюча было чуць, што нас гэтая дзяржава так кваліфікуе, бо я ведаю, не толькі я адна асуджаная па такім артыкуле, ёсць яшчэ калегі, якія маюць такі ж артыкул здрада дзяржаве, і гэта, канешне, проста як ляво путвар. Якім я памятаю той дзень, я памятаю, што было шмат рашучасці. Пасля забойства Романа Бондаренка было адчуванне кропкі незварот. І было яснае разуменне, што цяпер або мы іх, або яны нас. І стаўкі ў гэтай страшнай крывавай яны падвышаюцца настолькі да такой высокай адзнакі, што трымацца там будзе небяспечна нават і для жыцця. І вось гэтае адчуванне пагрозы для жыцця ён узмацнілася, калі пачалася вайна. Якія яшчэ моманты вось былі найбольш складанымі ў вашым зняволенні, што далося цяжэй за ўсё? Найбольш складанымі былі пазбаўленні спатканняў з маімі блізкімі, тое, як гэта рабілася. Нават калі я прасіла лепш пасадзіць мяне ў карцер, але не пазбаўляць магчымасці ўбачыць родных, бо наступным разам ты можаш убачыць праз паўгады, праз год. Гэта як заключ адміністрацыя. Але мне казалі, вот менавіта ведаем, што больш зробіць балюча і што на цябе больш падзейнічае, гэта пазбаўленне спаткання. І менавіта такім чынам я была пазбаўлена апошняга перад затрыманнем Ігара спаткання з Ігорам. То бок яно было ўжо распісанае і была нават дата прызначаная літаральна за тыдзень да гэтага спаткання. Дзяўчына з крымінальнага кантынгенту правакуе мяне, называем яе здрадніцай радзіму. Прылюдна, на што я кажу, што яна мусіць закрыць. Пасля чаго я імгненна на наступны ж дзень пазбаўлена спаткання. Вот таких правакацый было шмат, цяжка было трываць, вельмі шмат было ціску і прэсінгу, асабліва падчас першага тэрміну з боку адміністрацыі на напісанне рашэння аб памілаванні, на прызнанне віны. Таксама, калі мяне забралі на другую справу, мне пагражалі, што калі ў судзе я не прызнаю віну, то буду асуджаная на максімум, то бок на 15 гадоў. У спалучэнні з гукамі баявой авіяцыі гэта дзейнічала. Але не настолькі, каб я згадзілася. І я знайшла ў сябе сілу выйсці на гэты другі закрыты працэс, дзе як бы не было перад кім паказваць сабе такую ўжо гераіню, але сама для сябе я разумела, што можу зрабіць гэты выбар. Зноў апранулася ў светлае, хаця там не было гледачоў. І зноў не прызнала віну. Адчула сябе вось так, калі вярнулася ў сваю камеру ў СІЗА. Як вы лічыце, чаму вас не адпусцілі пасля адбыцця першага тэрміну? Што гэта было? Гэта помста дзяржавы за вашу журналісцкую дзейнасць? Абсалютна так. Гэта помста менавіта спецслужбаў Лукашэнкі за журналісцкую дзейнасць, за журналісцкія расследаванні, якія я ладзіла яшчэ раней да 2020 года. Гэта, прынамсі, і лягло ў аснову другую справу. Таксама гэта помста за працу над кніжкай пра ўдзел беларусаў у расійска-украінскай вайне, а таксама гэта, канешне, помста за асвятленне пратэстаў 2020 года. Ад самага пачатку, ад ліпеня, ці нават яшчэ ад канца чэрвеня. І вот да апошняга дня я асвятляла ўсё, што толькі могла. Даходзіла да таго, што часам спала па 3-4 гадзіны на сотні. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе цяпер дзясяткі тысяч людзей ідуць у бок палацу незалежнасці. Мы знаходзімся каля стэлы ў Менску, дзе адбываецца марш гонару. Вы рассказывали, что литерально перед вашим вызволением
ну, крыху больш за месяц вас змясцілі ў СІЗА і сказалі, што заведзена трэцяя крымінальная справа. Яны мне сказалі, што заведзены, яны запыталі, як я пастаўлюся, калі мне будзе трэцяя справа і трэці тэрмін. Натуральна, я адказала, што негатыўна, але мяне адвезлі ў СІЗА КДБ з калоніі больш, чым за месяц да вызвалення, гэта было 12 лютага, і ад 7 сакавіка мяне змясцілі ў адзіночную камеру, дзе вот да самага моменту вызвалення я ўтрымлівалася, ну, фактычна інкамунікада, то бок лісты і ўвогуле нават нататкі і запісы мне былі забаронены. Я не мела такой магчымасці не даслаць ліст, не атрымаць. Потым бацькі сказалі, што не ведалі, дзе я, яны пісалі лісты, я не атрымала ніводнага, там была поўная ізаляцыя і нават гукаізаляцыя вось гэтай апошняй камеры. Як вы лічыце, ці сапраўды магла быць гэтая справа, ці гэта проста вось апошняя такая спроба зрабіць балюча вам і вашым блізкім? Яны хіба разумелі, што нічога не могуць зрабіць з патрабаваннямі. Амерыканцаў давядзецца пагадзіцца. Амерыканскі бок запатрабаваў, каб была вызваленая вось менавіта гэтая журналістка. Просто адпусціць мяне, расчапіць вось гэтыя свае клешні ім было цяжка і мусілі яшчэ папалохаць. Кацярыну Андрэеву вызвалілі 19 сакавіка 2026 года ў выніку амерыкана-беларускіх перамоў. Цяпер трошкі хвалююся. Наступным часам трошкі больш разгорнута, буду гатовая пра гэта пагаварыць. Пра што найбольш марыш на свабодзе? Пра тое, каб абняць мужа і пабачыць яго на волі. Гэта мэта нумар 1 у маім жыцці. І я спадзявалася, што будзе. Я разумела, што журналісты мусяць быць у гэтых спісах, што маё імя яно вядомае. Прынамсі, амерыканскаму боку я здагадвалася. І бачыла таксама, як адбываюцца гэта вызваленне па амерыканскім ужо трэку ў 25-м годзе ўнутры калоніі. І мяне вельмі ўразіла вызваленне ў снежні, калі дзяўчыны забралі палову на другую ноч. Просто неперадавальныя эмоцыі тады былі, сумесь радасці, сумесь такога расчаравання, што мая сям'я не будзе святкаваць са мной каляды сёлета і не будзе такога каляднага цуда, так. Але я разумела, што это ўсё цяпер чыста тэхнічны момант і пытанне часу. Як цяпер, дарэчы, і вызваленне Ігара. Гэта пытанне часу. І часу я веру, што бліжэйшага, самага бліжэйшага. Вось першы момант, калі вы па-сапраўднаму адчулі сябе свабоднай, калі гэта адбылося? Я думаю, калі мы перакрочылі мяжу і убачылі ўжо на літоўскім боку Джона Коула, які зайшоў у наш бусік і сказаў, што мы вольныя, гэта все скончылася. Дакладней сказаў, што the shit is over. Я выбачаюся за такі словы. Ён сказаў, the crap is over, you are free. І гэта было момантам, ён спалучыў гэты гумар такі з момантам вызвалення, яно наклалася адно на адно, і у нас быў з дзяўчынамі эйфарычны стан. Мы ехалі з Настай Лойкай, Мартай Рабковай, эйфарычны. І калі мы ўжо выйшлі на літоўскім боку на памежным пункце, падняліся ў гэты пакой, дзе мы чакалі, пакуль нам зробяць візы, бо мы ўжо сеялі без пашпартоў. Абдымаліся, смяяліся і казалі адна адной, мы не можам паверыць у гэта. Але такая уключнасць амерыканскай дэлегацыі на кожным этапе ад перамоваў на ўзроўні Лукашэнкі, потым да фактычна сустрэчы і абдымкаў з намі, і нам далі ежу, там нейкія салодкія падарункі, пакункі ад амбасады амерыканскай. Настолькі гэта ўсё, настолькі паказвае, як яны уключаны ў гэты гуманітарны трэд. І я так гэта цэню высока. Я не ведаю, што яны з ім робяць, як у іх атрымоўваецца яго прымусіць вызваляць людзей, але не ведаю. А вы верылі, што Ігара таксама вызваляць? Я чакала, што ён будзе ў другім мікрааўтобусе, бо нас вызвалялі на 2 мікрааўтобусах. У адным я ехала з дзяўчынамі, яшчэ некалькі мужчын, і таксама 7 чалавек у другім. Да апошняга моманту чакала, што ён выйдзе з гэтага мікрааўтобуса. Нам жа ніхто нічога не тлумачыў, не папярэджваў, нават не казалі, у які бок едзем. Нам ніколі нават не казалі, што мы вольныя. Беларускі бок не казаў. І першы чалавек, які сказаў, што мы вольныя, гэта быў Джон Коул. Калі вы аказаліся на свабодзе, як адаптаваліся, што было складаным, да чаго прыйшлося прызвычайвацца нанова? Яшчэ да канца не адаптавалася. Прызвычайвацца давялося да ўсяго, пачынаючы ад тэхнікі. Я развучылася карыстацца звычайным тэлефонам.
І коли мені подарували телефон, то було так, трошки нязвикла. Я до гэтага шмат якімі функціями не ўмею карыстацца. Ўжо пачынаю асвойваць патрошачкі штучны інтэлект, про які ўсе так шмат кажуць і заўжды пытаюць. Гэта было для мяне дзіва дзіўнае. Вельмі шмат сяброў, яны дапамагаюць адаптоўвацца. І таксама мае калегі з Белсата і з іншых медыяў, яны мяне ўводзяць у курс справы, чым жыве беларуская журналістыка, чым жыве наша супольнасць беларуская тут. Я лічу, што беларусы вельмі добра інтэграваныя тут на эміграцыю ў польскае грамадства. Шмат хто добра валодае польскай. Я таксама пачала хадзіць на курсы польскай мовы. Часта прапускаю, тому што маю шмат розных імпрэзаў і інтэрв'ю. Таксама займаюся сваім здароўем. І хочу падзякаваць тых, хто мяне падтрымлівае вось у гэтым пытанні, таму што здароўе патрабавала, не крытычных, не фатальных нейкіх умяшанняў, але яно не ў самым лепшым стане. І робіцца ўсё для таго, каб яго аднавіць. Дай максимальный. І як? Нормально, микрофон. Раз, два, три. Окей, ну что, выходим. Добро. Оль, начни с общего, потом приблизься надолго. Окей. Только без резких движений. Готовы. 3, 2, эфир. Добрый день. Мы знаходимся на площади Перамена ў Менску. Ці паспелі вы пабачыцца з вашай калегай Дар'яй Чульцовай, з якой вас разам затрымалі? Сёння яна была ў зале, Але першы дзень, як я прыехала ў Варшаву, я пабачылася, канешне, з Дар'яй. Мы павячэралі разам, не казалі амаль пра турму, пра той досвед каланійскі, як мы кажам. Але ён... гэта не тое, што хочаш прыгадваць чалавекам, які прыйшоў на лагічны шлях. Правда, про гэта можна распавядаць тым, хто быў вольны, альбо цікаўны ў гэтай тэме. Але з Дашай у нас вельмі простыя такія прыяцельскія стасункі. Мы не паспелі блізка пасябраваць да затрымання, але цяпер жывем у адным горадзе, і Даша таксама мяне падтрымлівае. Я думаю, што яна да канца сябе так не адчувае яшчэ адаптаванай на 100%. І зможам яна дапамагчы лепш адаптавацца. Ужо выйшла ваше першае інтэрв'ю, таксама з былой палізняволенай праваабаронцай Настай Лойкай. Можна сказаць, што вы вярнуліся ў прафесію? Так, я хацела вярнуцца ў прафесію, і дзякуй Белсату, які мне даў магчымасць гэта зрабіць, бо ніякіх гарантый, што я не згубіла свае журналісцкія навыкі прафесійныя, канешне, не было. І я ўвесь час сумняваюся ў сябе, у сваёй працы, у выніках сваёй працы. Я гляджу, нібыта нармальнае інтэрв'ю. Ведаю, што Настя зазнала такую хвалю крытыкі праз ейную пазіцыю, але тут я не даю ацэнак, таму што мне хацелася гэта зрабіць менавіта размовай двух былых палітвязанак з рознай пазіцыяй, з розным у чымсьці досведам. У нас у кожны ён унікальны. Даць ёй гэтую пляцоўку, каб яна могла выказаць свае погляды. Ну і таксама могу сказаць, што я заклікаю нашу супольнасць ставіцца больш пяшчотна і далікатна, асабліва да былых палізняволеных. І калі яны выказваюць нейкія думкі на першы погляд, ці нават на другі, ці ўвогуле супярэчлівыя, і рабіць гэтую крытыку такой вострай, каб людзям увогуле расхацелася штосьці публічна казаць. У мяне розная пазіцыя з Настай. Я не лічу, што старонку можна перагарнуць, што можна дараваць, што можна нейкім чынам спрабаваць наладжваць канструктыўны дыялог. Так бы мовіць, адзіны канструктыўны дыялог магчымы з тых пазіцый, калі ўлада адпускае сваіх закладнікаў. А каб яна адпусціла, на яе трэба ціснуць. І гэтым ціскам, які прымусіў Лукашэнку нас аддаць, былі санкцыі, ён хоча іх здымаць. Бо ён бачыць, у якім стане знаходзіцца эканоміка праз ягоныя ж дзеянні папярэдніх гадоў. І фактычна робіць працу над памылкамі. Але дзе гарантыя, што гэта не будзе, дзе гарантыя, што не будуць пасля вызвалення гэтых палітвязняў набраныя новыя. І ўлада можа часам казаць пра перагібы на месцах, мы ўсе памятаем з гісторыі, што прызнавалі гэта як памылку. Але, камон, гэта не ёсць праца над памылкамі, таму што важна адрозніваць памылку ад злачынства. А тое, што зрабілі з намі, гэта злачынства. І выправіць яго можна толькі пакараўшы за гэтае злачынства. Вось моя пазіцыя, якая ёсць і не змяняецца, а сваім суразмоўцам я, як журналіст,
даю магчымасць выказаць усе думкі, якія яны лічаць важнымі для сябе, асабліва былым палітвязням, асабліва былым палізняволеным жанчынам. І на сталойка якраз такі выбары. Што вас падтрымлівала ў зняволенні? Маглі б вы ўспомніць самыя эмацыйныя, самыя яркія моманты, якія вось вас трымалі там на працягу гэтага часу? Спатканне з Ігорам мы з ім мелі адно ў 21 годзе, вось калі ён прывез вельмі прыгожую сукенку, другое мелі ў 23-м, калі ён прыязджаў з маімі бабуляй і дзядуляй, атрымалася вельмі утульна так па-хатняму пасядзець нават у тых умовах. І некалькі спатканняў з маімі бацькамі, тое, што моя маці, нягледзячы на цяжкую хваробу, знайшла ў сабе сілы, каб прыехаць і пабачыць мяне. І тата прыгатаваў вельмі смачную ежу, там пачастунак, гэта была атмасфера нашага сямейнага застолля. Просто што адзіныя мы сядзелі ў гэтым пакойчыку на тэрыторыі калоніі, у нас было спатканне, а на наступны дзень о 9 мяне забралі. Я жыла гэтымі момантамі, я жыла гэтымі спатканнямі, і менавіта таму мяне іх так моцна імкнуліся пазбавіць праз розныя выдуманыя нагоды. Але часам і ў мяне, і ў іншых палізняволеных жанчын атрымлівалася пабачыць сваіх блізкіх, а таксама пазваніць дадому, нават пачуць голас любімага чалавека, атрымаць ліст. Вось гэтым жыла сувяззю са сваёй сям'ёй. Я не ведаю, як вытрымалі палітвязні, якія ўтрымліваліся па некалькі гадоў у стане інкамунікада. Для мяне гэта проста жахліва, і вялікая павага і пашана такім людзям, якія змаглі і праз гэта прайсці, бо гэта дадатковае прабаванне. Я вельмі шаную гэтых людзей, і нават калі яны стыкаюцца часам з пэўнай крытыкай цяпер за свае выказванні, натуральна, я кажу пра Марыю, я ніколі не забываю, што яна прыйшла. Пра што вы марыце? Якія планы, якую будучыню бачыце для сябе і для Ігора? Дачакацца Ігора. Гэта цяпер проста мэта нумар 1. Я не магу нічога планаваць, я нават не хачу нейкія вандроўкі на лета планаваць. Я разумею, што цяпер увесь сусвет адкрыты, ён увесь мой. Гэта вельмі прыемна асэнсоўваць, але гэта ўсё прынясе мне радасць толькі калі Ігор будзе побач. І сапраўдным для майго вызвалення будзе дзень вызвалення Ігора. Я буду самы шчаслівы чалавек і самая шчаслівая жонка ў свеце, калі я змагу проста да яго дакрануцца, яго абняць і паглядзець у яго вочы. Я вельмі сумую па ім, яго вельмі моцна і чакаю.